Раскажу вам пра падзеі, што адбыліся ў Галілеі. У Бэтлееме цуд адбыўся, Збавіцель людзям нарадзіўся. Я быў пасланы да дзяўчыны, якой імя было Марыя, каб ёй абвесціць Божую волю. Вітаю, дзева, Бог з табою. Хто прывітаўся тут са мной? Хто зазірнуў у мой пакой? Не бойся, гэта Габрыэль, пасланнік Божы да цябе. Табе абвесціць я павінны, што хутка ты народзіш сына, Ісусам назавеш яго. Ён будзе свету ўладаром. Але ж такога не бывала, каб та, што мужа не спазнала, магла дзіцятка нарадзіць. Богу магчыма ўсё зрабіць. Святы Дух сыдзе на цябе, ды моц ад Бога агарне. Я волі Бога вернай буду, ягонай ласкі не забуду. Язэп, я з весткай да цябе прыйшоў. Ты ласку ў Господа знайшоў. Чым я служыць магу яму, айцу і Господу майму? Паведаміць я маю гонар, табе, Марыі, нарачона, дзіцятка, што дзявіца носіць, з Духа Святога пачалося. Яна ж найшчасная з жанчынаў у пэўны час народзіць сына, Ісусам назавеш яго, бо збавіць ад грахоў народ. Пакорным буду яго волі, я лепшай не шукаю долі. Усё было, як Бог сказаў. Язэп з Марыяй шлюб узяў. І ўжо чакалі хутка дня, калі народзіцца дзіця. Так сталася, што ў гэты час ад Цэзара прыйшоў указ. Ать-во, ать-во! Каб кожны, хто дзе нарадзіўся, в сваім горадзе спыніўся і мусіў запісацца ў ім з сям'ёй і родам усім сваім. Ать-во, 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 ать-во. У Давідаў горад Бэтлеем Язэп і з жонкаю пайшоў. Ды вось бяда ім на начлег, у хатах месца не было. Дзе б мы маглі спыніцца, хоць прысесці, прытуліцца? Няма начлегу тут для нас, ці ж на двары нам бавіць час. Падзякуй Богу, што мы жывы, што дае ісці нам сілы. Павер, Язэп, айцец для нас добрае месца ўжо прыпас. Я бачу хлеў каля гасцінца. Мо мы маглі бы там спыніцца? Так, у гэтым хлеве простым нарадзіўся цар і Господ. Для людзей ад грэху збаўца, сынам Божым будзе звацца. І праўда, утульнае мясцечка, тут і козы, і авечкі. Тут і яслі для цялятак. Будзе ў іх Ісусу мякка. Валадару, баю-бай. Спі, сыночку, засынай. Сапраўды, вялікі Бог, ён ізноў нам дапамог. Ад рана да рана мы пасвім тут статак. Ці ж маем ад гэтага ў хаце дастатак? І колькі цяпер нам яшчэ давядзецца, відаць, прападаць тут зусім давядзецца. Нам застаецца працаваць, прыход збавіцеля чакаць. Бач, ноч, якую Бог паслаў, хоць бы наш статак не зблукаў. Цёмна, праўда, як у печы, не відно зусім авечак. Але ж глянь-ка на нябёсы, зорка зяе там дзівосна. Лепш наперад паглядзі, нехта быцца там стаіць. Хто такі да нас прыйшоў? Толькі страх на нас навёў. Не пужайцесь, я анёл. Я прыйшоў, каб вам абвесціць, што за цуд адбыўся ў свеце. Нарадзіўся вам Збавіцель, вы за зоркаю ідзіце, каб дарогай не згубіцца і Ісусу пакланіцца, спеў хвалу прынесці Богу. Выпраўляемся ў дарогу. Трэба нам цяпер спяшацца, каб хутчэй пабачыць Збаўцу, пахвалу сваю засведчыць, дзіва зорка шлях асвеціць. Я цар Ірод, я слаўны, сяду на свой трон дзяржаўны. Я вялікі разумнік, бо ў царскім пурпуры ніхто не пярэчыць маёй царскай натуры. Хе-хе-хе! Цару мой цару, любый гаспадару, ты тут спіш, гуляеш, пузо сабе наедаеш. А што ў тваім царстве? Цар нарадзіўся, не знаеш? Што? Што я чую ў маім царстве? Здраду ў маім гаспадарстве? А паклікаць за мяне ваяку, вернага мне служаку. Во, стой, стой! Цару мой цару, любы гаспадару, па тваім загадзе явіўся! Чуў я, што ў маім царстве новы цар нарадзіўся. Хуценька збірайся, у дарогу выпраўляйся, самазванца забівай, свайго цара гаспадара выручай. Слугу твайго загаду, зважай, крокам руш, от, два, стоп! Налево, от, два, от, два, от, два, от, два, стой, стой! Кругом, от, два, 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 от, два. О, Ірадзе, Ірадзе, што ты нарабіў? Сваю душу грэшную перад Богам згубіў. Згінеш ты да звання, не будзе табе выратавання. Ты, Ірод, яго не слухай. Вазьмі сабе патыліцу пачухай. Лепш быць каранаваным, чым выратаваным. Твая праўда, а ну пайшоў прэч адсюль. Кыш! Лепш быць каранаваным, чым выратаваным. Хе-хе-хе-хе. З'явілася новая зорка ў небе. Адбудуцца ў свеце, відаць, перамены. Напэўна, споўнілася прароцтва, што прыйдзе цар, вялікі, моцны, бацька вечнасці, мудры і слаўны, за грахі нашы будзе адданы. Дзявіцы дзіцятка народзіцца, праз яго чалавецтва адродзіцца. Тады спяшацца трэба нам, каб прывітаць валадара. От, два, от, два, от, два, от, два, стой! Хто з'явіўся на постой? Хто тут ходзіць сярод ночы? Царскі сон парушыць хоча. Гэта пан салдат валхвы. І не ломяць нам нары, нам мы толькі да цара. Павітаць валадара. Цар сягоння не ў гуморы, калі ж будзеце ў пакоры, на цара вас правяду, владара вам пакажу, рыхтуйся, крокам руш, от, два, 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 стой, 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 кругом, от, два, от, два, от, два, стой, стой, налево, от, два, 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 от, два. Усіх слабых на нервы! Прашу пакінуць залу! Чую крокі, Ірод! Хаваюся ад страху! Я Ірод. Тут я валадару. Жыву, купаюся ў раскошы. Дарую літасць і караю. Мая ўлада, меч і грошы. На галаве маёй карона, на целе залатыя строгі. Я не аддам. Палац і трон свой. Але чыесьці чую крокі. Там салдат кагось вядзе. Мне здаецца, быць бядзе. Адво, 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 адво. Дакладаю, ваша мосць, да вас прыбыў знатны госць. Твая тут праўда. Прэч з маіх вачэй, салдат! Ты ж не выканаў загад! Крокам, руш! Адво, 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 адво. Каго прынесла ўначы? Мы з усходу, мудрацы. Мы прыйшлі сюды за з'явай. Зорка новая зазяла. Гэтага не можа быць. Іх даўна мусілі злічыць. Не маглі мы памыліцца. Тут павінен нарадзіцца цар юдэйскі, што прыйшоў нас пазбавіць ад грахоў. Зорка новая зазяла. Нас сюды прывяла, каб вітаць валадара. Я тут цар усіх цароў, няма іншых уладароў. Просім шчыра вы прабачэнне. Выйшла непаразуменне. Іншага цара шукалі. Выпадкова завіталі. Ірад, Ірад, пачакай! Ты валхвоў не выганяй! Яны могуць паказаць, дзе таго цара шукаць! Мне даруйце тыя словы. Ведаю, пра што размова. Валадар радзіўся новы. З вамі шлях пераадолець мне здароўе не дазволіць. Вось як жа знойдзеце, скажыце, разам пойдзем пакланіцца. Хе-хе-хе! Цар не ўцячэ ад нас той новы валадар! Ха-ха! Вас дазвольце прывітаць. Рады тым жа адказаць. На вышынях, хвала Богу, паказаў ён нам дарогу, каб змаглі засведчыць пану найглыбейшую пашану. Дачакаліся нарэшце мы з'яўлення збаўцы ў свеце. Як жа доўга мы блукалі, па палацах вас шукалі. Ой, вялікі валадар, прымі золата ў дар. Каб мацнейшай была ўлада, я дарую цару ладан. Ты прымі мой сціплы дар, смірну свету гаспадар. Вам павінны наказаць не вяртацца ў палац, каб бяду вам не наклікаць, іншым шляхам лепш ідзіце. Адво, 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 адво. Стой! Ну што прыйшоў ты мне сказаць? Даруй, не змог яго дагнаць. Нідзе я нешта іх не агледзеў. Відаць, іх нехта папярэдзіў. Прэч адсюль! Сыдзі хутчэй! Ідзіце ўсе з маіх вачэй! Што мне рабіць? Хто дапаможа? Той цар забраць карону можа. Як сваё царства ўтрымаць? Трон не хачу я аддаваць. Як не біўся Ірад злосны, цуд адбыўся ўжо дзівосны. Бог любоў да нас з'явіў, свайго сына нарадзіў. Каб той споўніў прызначэнне, ад грахоў прынёс збаўленне. І ў гэты дзень мы мусім праслаўляць цара Ісуса.